Добрага дня, сябры! Пачытаем яшчэ адну калядную казку. Думаю, што яна вам спадабаецца, вельмі ж актуальная. Называецца «Мужик і жонка». Адзін мужик часта сварыўся з жонкаю. «Гуль, тайка ты!» – крычыць на яе. «Я і ару, і кашу, а ты нават абед лянуешся прынесці мне ў поле». «Ды ў мяне дома работы больш, чым у цябе ў полі», – адказвае жонка. «Калі мне насіць табе абед?» А мужик не верыць жонцы. «Якая дома работа? Такую работу я гуляючы зраблю». Узлавалася аднойчы жонка. «Калі так, — кажа, — то я поеду араць, а ты заставайся дома». Мужик зарадаваўся. «О, добра, цяпер ты ўбачыш, хто з нас праўду кажа. Араць — гэта не гаршкі ў печы перастаўляць». Сабралася жонка ў поле і кажа мужику: «Толькі ж глядзі, каб усю работу парабіў». Мужик кінуў вокам на хату. «А якая тут работа ў хаце? Бачыш, вунь, рошчыну ўзяжы?» «Бачу», — адказвае мужик. «Дык намялі мукі ў жорнах, замясі цеста, а як падыдзе, пасадзі хлеб у печ». «Ну, гэта работа лёгкая», — махнуў мужик рукой. «Яшчэ якая?» «Збі масла». «І гэта не цяжкая. Што яшчэ?» «Пільнуй цялят на выгане, каб у шкоду не ўлезлі. Абед звары, ды за квахтухаю наглядай, каб з рэшата не зляцела, бо яйкі астынуць». Расказала жонка мужику, што яму дома рабіць, сабралася і паехала ў поле. Мужик тупае па хаце, пасміхаецца сабе. «Хо-хо, я не толькі зраблю гэту работу, а яшчэ і выспацца паспею». Закурыў ён люльку і пачаў муку малоць. А каб спарней работа ішла, прывязаў да пояса бойку са смятанай. Кручіць жорны, а сам ківаецца туды-сюды, а смятана боўч-боўч на масла збіваецца. Добра ідзе работа. Тут раптам суседскія дзеці як залямантуюць пад вакном. «Дядька, дядька, вашы цяляты ў шкоду залезлі». «Ах, каб іх ваўкі з'елі!» – закрачаў мужик, і як стаяў, кулём кінуўся на выган. А бойка трах-трах-трах па яго каленях. Прабег ён крыгу, ды грымнуўся, як сноп вобземлю. Накрыўка ў бойцы выскачыла, і ўся смятана вылілася на зямлю. Падняўся мужик, плюнуў са злосці і пабег далей. Выгнаў цялят з аўса і прыгнаў іх дамоў. «Не хочаце, — кажа, — у выгане пасвіцца, дык стойце ў хляве, цяпер галодныя». Вярнуўся мужик у хату. Глядзіць, аж тут замест яго рабая свіння гаспадарыць, рассыпала муку, з'ела рошчыну і сагнала квактуху з рэшата. Вытурыў мужик свінню, стаў пасярод хаты і чухае сабе патыліцу. Што ж цяпер рабіць? Трэба, думае, хоць яйкі ратаваць, бо як астынуць, дык кураняты не выведуцца, бяда будзе ад жонкі. Пакруціўся туды-сюды, няма курыцы. Сеў мужик з гора сам на рэшата. Як вернецца квахтуха, думае, тады я злезу абед варыць, а яе пасажу на яйкі. Ехаў праз вёску казак і зайшоў у хату вады напіцца. Убачыў мужика на рэшаце. «Што ты тут робіш?» – пытаецца. «Куранят выседжваю», – адказвае мужик. «А хто ж цябе небараку пасадзіў на рэшата?» Расказаў мужик пра сваю бяду, як ён дома за гаспадыню застаўся і як не пашанцавала яму. Парагатаў казак, а потым давай бізуном яго хвастаць, лупіць і прыказвае яшчэ: «Вось табе за твою дурноту, жонка поле аре, а ты што робіш?» Круціўся мужик і падушыў усе яйкі. Бачыць, няма ратунку. Саскочыў з рэшата, ды ходу. Залез з перапуду на гару і схаваўся там у карзіну з пер'ем. А казак напіўся вады, ды паехаў далей. А мужик сядзіць у пер'і, ад страху калоціцца. А тым часам прыехалі жончыны бацькі ў госці, зайшлі ў хату.
паглядзела цешча на непарадкі і кажа да дзеда: «Ой, не дзіва, што зяць з нашаю дачкою сварыцца, мусіць, і праўда яна гультайка». «Калі так, — кажа дзед, — дык аддамо гасцініц не дачцэ, а зяцю». Мужык усё гэта пачуў з гары. «А якія ж яны падарункі прывезлі?» — узяла яго цікавасць. Перагнуўся ён цераз карзіну, каб паглядзець гасцінец, а карзіна — бабах! І паляцеў мужык далоў. Пачулі дзед з бабою грукат, выбеглі ў сенцы і ўбачылі там мужыка ў пер'і. «Чорт! Ай, чорт!» — закрычалі яны в адзін голас. Баба пачала хрысціцца, а дзед схапіў качаргу, ды давай чорта дубасіць. «Бач ты, нячыстая сіла, куды панадзіўся цягацца!» Усхапіўся мужык і кінуўся на агарод, схаваўся там у каноплях і сядзіць, ні жывы, ні мёртвы, пабітыя бакі толькі чухае. Вярнулася ўвечары з поля жонка, а бацькі кажуць ёй: «Ну, цяпер ты з мужиком будзеш добра жыць». «А чаму?» — пытаецца дачка. «Бо мы выгналі чорта з вашай хаты, гэта ж ён пракляты сварыў вас». І праўда, перастаў пасля гэтага мужик абзываць жонку гультайкай. Вось такая павучальная гумарыстычная казка змешчана вось у гэтым зборніку «Людзей слухай, а свой розум май». Я ўжо пра вам яго казала пра яго. І сапраўды, кожны ў сям'і павінен займацца сваёй справай, і трэба жыць у міры і згодзе. Да пабачэння, да сустрэчы на канале «Казкі на канапе». Усяго вам найлепшага, сябры!